Ці праўда, што сярод палітыкаў кааліцыі ёсць карупцыя? Гісторыя беларусаў і беларусак пра жыццё ў Польшчы. І што за рэвалюцыя адбылася ў партыі ПіС? Гэта новы выпуск падкаста зроблена ў Польшчы. З вамі зноў Максім і Кірыл. Я чытаю польскія навіны, і там апошнім часам мяркоўваюць тое, што дэпутаты неяк шмат вытрачаюць грошай на аренду кватэры. Распавядзі, што адбываецца, бо гэта чытаць ужо немагчыма. Так, сябры, насамрэч, апошнім часам у польскай медыасферы выбухнуў вялікі скандал. Ён звязаны перадусім з асобамі віцэ-міністра справядлівасці Аркадіуша Мырха і ягонай жонкі Кінгі Гаеўскай, якая таксама з'яўляецца дэпутаткай польскага сейму. Яны абодва з кааліцыі. Так. І пан Мырха, і пані Гаевска, яны дэпутаты грамадзянскай платформы. Аб чым увогуле гаворка? Гаворка пра тое, што высветлілася, што яны бяруць дадаткі з канцылярыі польскага сейму на аренду кватэры ў Варшаве. У адным з апошніх выпускаў мы ўзгадвалі пра скандал вакол аднаго з еўрадэпутатаў польскіх былых ужо, так, Рышарда Чарнецкага, які наездзіў па Еўропе на скутары на 200 000 евро. Гэта так званы сістэм кіламетровка. Ён існуе таксама і ў польскім парламенце. То бок, калі дэпутат там робіць нейкія службовыя паездкі, то ён мае магчымасць звярнуць грошы, якія ён выдаткаваў на бензін, перадусім. Падобная сістэма ёсць з дадаткам на аренду жылля. Так, бо вядома, што не ўсе дэпутаты жывуць у Варшаве. Не ўсе дэпутаты маюць дзе жыць у Варшаве. Так? Яны паходзяць з розных рэгіёнаў Польшчы. І калі яны прыязджаюць у Варшаву падчас сесіі парламента, яны маюць магчымасць затрымацца, па-першае, у дэпутацкім гатэлі. Пры сейме ёсць хотэль пасельскі. Это называецца, такі вялікі гмах, дзе кожнаму дэпутату прыпісаны пакой, і ён можа з яго карыстацца. А ў ім можна жыць толькі прыязджаючы на паседжанне, ці можна стала жыць, пакуль ты абраўся на 5 лет? Так. Гэта паседжанне адбываецца ўвесь час з невялікімі перапынкамі, звычайна, так, каб дэпутат мог паехаць таксама ў свой рэгіён. Ёсць таксама яшчэ канікулы, так, сеймавыя. Але ўвесь час гэта жыллё для дэпутатаў даступна. Але калі дэпутат не хоча жыць у гэтым гатэлі, то ён мае магчымасць атрымаць з канцылярыі польскага сейму максімальна 4000 злотых на аренду жылля ў Варшаве. Шмат хто з дэпутатаў гэтым карыстаецца. Польшча выдаткуе, калі я добра памятаю, 800 000 злотых штомесяц на вось такія даплаты для дэпутатаў. Нехіла. Пад выпускамі зроблена ў Польшчы ўсё больш каментароў па-польску. Гэта вельмі крута. Мы радыя, што наш погляд на польскую палітыку цікавы і самім палякам і полькам. Да таго ж гэта добрая нагода, каб беларусы і палякі лепш разумелі адно аднаго. А цяпер прапанова, якая будзе цікавая для не-носьбітаў польскай мовы. Калі вы хочаце лепш разумець, што адбываецца ў каментарах пад нашым падкастам, запішыцеся на курсы польскай мовы ў школу «Польскі на так». Спецыяльна для вас школа дае прамакод «Зроблена 10» на зніжку ў 10%. Усе спасылкі ў апісанні відэа. Ну і слухай, мы з табой жывем у Варшаве, 4000 злотых на аднаго чалавека, аднушку можна знайсці. Так, можна. Але яны муж і жонка, і як я разумею, што скандал у тым, што яны складаюць гэты яе 4000, яго 4000 і здымаюць за 8. Так, там амаль што 4000, бо ён атрымоўвае 3750, яна 4000. Бок разам 7750 злотых. Чаму ён менш? Дарэчы, добрае пытанне. Магчыма, проста бо іх кватэры... Каб выглядала крыху больш сціпла. Не, кватэры яны здымаюць, дарэчы, вельмі дарагою. Ён сам прагаварыўся, што яны яшчэ одну траціну мусіць даплочваць, то бок там кватэра за 12 000 злотых. Нічога сабе. Так, скажу адразу, што ніхто не прымушае сям'ю дэпутатаў, у іх 3 дзяцей, з дзяцьмі жыць у гатэлі дэпутацкім каля сейма. Так, гэта ўсё окей, тое, што наберуць гэтыя грошы. І, насамрэч, нічога нелегальнага ў гэтым няма. Я хацеў сказаць, што быццам я ўвогуле, калі чытаў, не разумеў, у чым сутнасць справы, бо яна можа атрымаць грошы, ён можа атрымаць грошы. Вельмі лагічна, што яны жывуць разам. Наколькі я разумеў каментары, што трэба было, каб яны бралі толькі одну 4000 і жылі у нейкай невялікай кватэры.
Ну, насамрэч, справа тут чыста іміджавая. Усе мы ведаем, як цяжка ў дадзены момант зняць кватэру ў Варшаве. Дакладна. Усе мы ведаем, якія проста гіганцкія кошты. Так? І што вельмі часта для звычайнага чалавека гэтыя кошты проста непад'ёмныя. Ось, бо чалавек, які зарабляе, напрыклад, 6 ці 7 тысяч злотых, так, гэта ўжо больш за сярэднюю зарплату. Так? Для яго амаль што немагчыма самому вось, арендаваць жыллё, бо гэта проста вельмі дорага. Так? А тут вось дэпутаты лёгкай рукой, ось 8 тысяч, там амаль, што 8 тысяч штомесяц, вось, і такіх дэпутатаў вельмі шмат. Так? Праблема тут перадусім у тым, што яны самі зрабілі. Ось. Яны пачалі віцца як змяя на патэльне проста. Ось. Пачалі спрабаваць тлумачыцца з гэтага. І яшчэ больш пагоршылі сітуацыю. Вось што яны казалі? Ёсць такое тэлебачанне ТВ Рэпубліка, пра якое мы ўзгадвалі. Гэта тэлебачанне, якое моцна звязанае з правамі справядлівасцю. То бок гэта вось такое правае, ультраправае крыло польскіх медыяў. Так? Яны знайшлі хатку, домік прыгожы, у гарадочку Боня, ось такі населены пункт, пару десяткаў кіламетраў ад Варшавы на захад. Так? І што нібыта гэты дом належыць да Кінгі Гаеўскай. О, я чытаў гэта. Ну і да яе прыйшлі проста пытаннячкам. Ну, ось, глядзіце. Ось, ёсць дом. Так? Ну, там да Варшавы усяго 20 хвілін. Ось, навошта вось, вы бераце 8 тысяч злотых, ось, калі у вас ёсць дом? Насамрэч, вось, хачу падкрэсліць заразу, што нічога нелегальнага ў гэтым няма. Нават калі яна жыве 3 кіламетры ад Варшавы, вось, то яна ўжо мае права, вось, як жыхарка па-за Варшавы, атрымоўваць вось гэты дадатак на аренду жылля у горадзе. А яны сказалі, што, ну, па-першае, гэты дом увесь час будуецца, ось, ужо шмат гадоў, там унутры ідуць працы, і што там проста няма ўмоваў, каб быць там з дзецьмі. Так, бо гэта проста небяспечна для дзяцей. У гэты жа час спадарня Кінга у іншым месцы распавядала, што ў гэтым доме насамрэч жывуць яеныя бацькі. Вось, і дзецям вельмі падабаецца прыязджаць у гэты дом, заставацца на ноч там у дзядулі з бабуляй, так, праводзіць з імі час, то бок, ну, прамай супярэчнасць. Так, з аднаго боку спадар Аркадіюш кажа, што вось, дом не гатовы, у ім жыць немагчыма. Гэта вельмі небяспечна. Там проста вось, друты паўсюль, там, ведаеш, там робіцца ремонт перманентна. Так. З іншага боку, яна кажа, што там жывуць бацькі. Вось, то бок, гэта ўжо была першая рэч, якая проста, ну, вельмі моцна падзейнічала на мінус для іх. Так. Але яны зрабілі калійны крок чарговы. Ось, дакументы, якія паказваюць маёнткі дэпутатаў, яны яўныя, то бок яны публічныя. Ось, гэта ўсё выкладзена на старонцы канцылярыі Сейму. Так? Кожны грамадзянін можа іх праглядаць. Ну і, канешне, тут, скажем так, палітыкі апазіцыя, ось, і права і справядлівасці, і канфедэрацыя пачалі капацца ў гэтых дакументах. Ну, іхняе права, іхні абавязак, як я ўжо казаў. Так? І знайшлі, што гэты дом, ён увогуле ніякім чынам не прапісаны ў дэкларацыях маёнтку вось, спадарства дэпутатаў. Так? І ў гэты момант Кінга Гаевска зрабіла яшчэ горш. Яна, скажем так, заднім числом, як гэта кажуць, так, вось, дапісала ад рукі. Ось, у дэкларацыю. Так, так. Яна дапісала, што гэта дом, які яна атрымала ад бацькоў у якасці падарунку. Ось, ад сваіх бацькоў. Так. То бок там 2-3 гады таму яна пра гэта не памятала. Тут яна прыпомніла сабе. Ну тут, канешне, пытаннячкі ўжо пачалі быць больш сур'ёзнымі. Бо несцісласці у дэкларацыях маёмасці гэта ўжо справа, якой можа заняцца нават пракуратура. Ёсць іншыя прыклады параў дэпутатаў, якія ўсёй сям'ёй, скажем так, у палітыцы. Прыкладаў шукаць доўга не трэба. Ёсць спадар Кшыштоф Босак, адзін з лідараў канфедэрацыі. У дадзены момант ён яшчэ займае пасаду віцэ-маршала Сейму. Чалавек, які вельмі таксама яскравы малады палітык. Ось. У гэтай кадэнцыі Сейму ягоная жонка таксама у Сейме, яна таксама дэпутатка. Яны бяруць толькі адну даплату 4000. То бок, ну, разумееш, так? Яны ўжо могуць проста выйсці перад камерамі і сказаць, ну, вось, глядзіце, мы такія чэсныя, мы берем толькі 4000, а вось яны там,
Вось там каля карыта сядзяць, так, і бяруць там колькі ўлезе. Адзін з журналістаў, вядомых журналістаў з газеты «Rzecz Pospolita» пісаў пра гэтую справу і атрымаў званок. На другім канцы была спадарня Кінга Гаевска, якая, выкарыстоўваючы словы, якія я, на жаль, не магу сказаць у эфіры нашага падкасту, на літару «Х», вось і іншыя такія. Калі зразумелі, аб чым ідзе справа, пішыце ў каментарах. Так, не пішыце. Не пішыце, калі ласка. Але красей, яна вельмі жорстка па ім праехалася. І ён гэта ўсё апублікаваў таксама. І тут яшчэ дайшла апошняя справа кіламетровкі. Тое, аб чым я так ужо казаў, я гэта мы вельмі люблю. Бо насамрэч для мяне не важна, з якой партыі будзе палітык. Я вельмі не люблю, калі палітыкі шастаюць нашымі грашыма. І шастаюць так не думаючы проста, так. Карацей, сістэма кіламетровак у Сейме яна такая, што максімальна адзін дэпутат можа атрымаць 34 тысячы злотых за бензін. Это на год? На год, так. І карацей... Шмат грошай. Это шмат. Больш за 2000 на месяц, амаль 3? Так, 2,5. Прыкладна, так. І звычайна дэпутаты, яны ведаюць, што гэтая тэма, яна такая слізкая. Народ гэтую тэму не любіць. Бо гэта такое выцягванне грошай. Легальна, бо тут няма злачынства. І шматлікія дэпутаты, напрыклад, намагаюцца не браць максімальную суму. На 20% менш. Каб не быць, калі будзе спісак дэпутатаў, каб не быць у топе. Яны бралі максімальна. Па 34 тысячы. Людзі падлічылі, што штодзённа трэба па 100 з гакам кіламетраў ездзіць, што верагодна, што гэта магчыма, верагодна так і ездзіць, але пытаннічкі застаюцца. І карацей, тут усё складваецца ў такую сітуацыю, як у такім вельмі старым анекдоце, што лыжачкі знайшліся, але асадачак застаўся. Тут таксама. На дадзены момант, канешне, гэта таксама не з'яўляецца нейкім геймчейнджерам, што зараз проста ўсё абрынецца падтрымка і ўсе адвернуцца ад кааліцыі. Не. Але гэта проста чарговы раз паказвае нам, што, на жаль, для палітыкаў найважнейшая карыта. Другая тэма, якая дзесьці вакол, гэта тое, як палітыкі выкарыстоўваюць дзяржаўныя прадпрыемствы. Распавядзі. Таксама апошнімі днямі выбухнула, па-польску кажуць, афера, то бок скандал, з тым, як былі занятыя пасады ў такім прадпрыемстве, якое называецца «Тоталізатор спортовы». Гэта арганізацыя, яна адказная за правядзенне латарэй дзяржаўных. То бок лотто, якое мы бачым паўсюль. Вельмі цёплыя і вельмі добра аплачваемыя пасады ў гэтай арганізацыі занялі людзі, звязаныя з палітыкамі кааліцыі і нават непасрэдна з Дональдам Тускам. Ён вельмі любіць гуляць у футбол, і ягоны калега, сябра, з якім ён любіць пагуляць у футбол, заняў там таксама пасаду. Кааліцыя абяцала нам, што калі яны прыйдуць да ўлады, то гэтыя пасады ў розных дзяржаўных прадпрыемствах будуць займацца праз конкурс. А тут высветлілася, як гэта ўсё выглядала. Усё было вядома ўжо загадзя, задаваліся нейкія левыя пытанні, такія абсалютна агульныя, і ўсё было ўжо вядома. І гэта проста таксама падымае чарговы раз пытанне, што ў Польшчы ёсць даволі вялікі пакет дзяржаўных прадпрыемстваў. Калі людзі кажуць пра дзяржаўныя прадпрыемствы, людзі звычайна думаюць Орлен, ці там яшчэ нейкі група Азоты, напрыклад. Гэта 19 такіх найвялікшых спулак, то бок прадпрыемстваў акцыйных. Насамрэч такіх розных яшчэ меншых прадпрыемстваў некалькі соцень. І каб вы разумелі, што ва ўсіх гэтых прадпрыемствах пасады займаюцца праз знаёмства з палітыкамі. Гэта проста чарговы раз нагадвае нам, што дзяржаўная сістэма, яна не ідэальная, далёка, і што ёсць такія рэчы, такія недахопы, як з тымі дзяржаўнымі прадпрыемствамі, якія дазваляюць, скажем так, можа, гэта нават не такая прамая карупцыя, але прынамсі нагінанне сістэмы і чарпанне грошай ад дзяржавы. Слухай, калі б я мог ужо галасаваць і быў бы выбаршчыкам платформы абыватэльскай, мая была б галоўная прэтэнзія ў тым, што быццам бы вы крытыкуеце ПІС за тое, што потым сам робіце.
Так, гэта называецца крывадушнасць. Экіпы ва ўладзе, так, то бок вось групы, якія кіруюць Польшай, не змяняюцца, так, але падыход застаецца тым жа самым. Галоўнае карыта, на жаль. Калі вам падабаецца наш падкаст, калі ласка, падпісвайцеся на нас, стаўце падабайкі пад гэтым выпускам і пад усімі астатнімі, якія глядзіце, пішыце каментары і распавядайце пра нас сябрам і сябраўкам. Для нас гэта вельмі важна. Зноў вяртаемся да пытання, ці любяць палякі беларусаў. Было вялікае даследаванне, якому давяраюць, не давяраюць палякі, і беларусы там былі ў топ-3, але недаверу. Так, сябры, у адным з мінулых выпускаў мы распавядалі пра гэтае даследаванне і прасілі вас прыходзіць да нас у каментары пад відэа і пакідаць свае гісторыі. Пасля жыцця ў Беларусі і Грузіі мы былі шакаваныя сапраўды шчырай добразычлівасцю і чалавечым стаўленнем да нас літаральна ў кожнай з дзяржаўных устаноў, якія наведвалі ці да якіх тэлефанавалі. Дзякуе польшчы і палякам. Вельмі, вельмі міла і прыемна, насамрэч. Пра адносіны палякаў да беларусаў. Кракаў. Мы тут 3,5 гады. Працуем у сферы паслуг. Калі дазнаецца, што мы беларусы, адразу прыемнае здзіўленне, а потым толькі і толькі добрыя словы і падтрымка. Я живу с польками на работе, я единственная иностранка в коллективе, и в университете я единственная иностранка в группе. Могу сказать, что по отношению ко мне не проявляли дискриминации, а наоборот поддерживали, например, когда я волновалась выступить на паре из-за своего польского языка. Или подсказывали какие-то ошибки в польском. В общем, я не чувствую себя обособленной или что мне не доверяют, чувствую себя обычной студенткой. І насамрэч вось такіх аповедаў сабралося даволі шмат. На жаль, у нас няма магчымасці прачытаць іх усе. Але агульны пасыл ён такі, што у большасці сітуацый беларусы сутыкаюцца з пазітыўным стаўленнем да сябе. Скажу вось на сваім прыкладзе, што я цягам 18 гадоў толькі аднойчы пачуў вось тую самую каронную фразачку, якую там людзі пішуць у каментарах, што ідзі туды, так? Вось. І гэта было толькі аднойчы, прыкладна год таму. Вось. І там была канфліктная сітуацыя проста з кліенткай у працы. Так. Насамрэч, у іншых сітуацыях я чуў заўсёды толькі словы падтрымкі. Вось шмат хто з маіх кліентаў даведваецца ў нейкі момант, што я беларус, так, і стаўленне ўвогуле не змяняецца ў горшым сэнсе. Вельмі часта, наадварот, толькі ў пазітыўным. І гэта вельмі крута. Канечне, таксама сярод каментароў мы там бачылі, што людзі пісалі, што там здараліся часам нейкія негатыўныя сітуацыі ў жыцці. Гэта нармальна, на жаль, гэта пазменіць немагчыма. Нават калі ты ў сваёй краіне. Нават калі ты ў сваёй краіне, насамрэч, так, то бок, гэта чалавечы фактар. Таксама у нас ўсё ж такі з'яўляецца ўсё больш каментароў на польскай мове, і вось я таксама чытаў, што там пісалі нашыя польскія гледачы. Польшча праз дзесяцігоддзе, пра што мы казалі ўсё мінулым выпускам, была вельмі монанарадовай дзяржавай. Так? То бок тут было вельмі мала іншаземцаў. Было ўвогуле мала нацыянальных меншасцяў. Так? У апошнія гады колькасць іншаземцаў, колькасць людзей з іншых культур вырасла проста ў разы. Так? І цяпер складае каля 1/10 насельніцтва. Вось. І вядома, што патрэбная час на адаптацыю. Так, гэта па-першае. Вось людзям трэба прывыкнуць. У буйных гарадах людзі ўжо больш-менш звыкліся, але таксама не ўсе. Некаторых гэта раздражняе. Гэта таксама нармальна. Вось, трэба гэта разумець. Цягам часу у медыасферу трапляюць усё новыя выпадкі, напрыклад, калі нейкі там іншаземец, неважна якой нацыянальнасці, так, быў там, напрыклад, вінаваты ў нейкім злачынстве. Так. І гэта робіцца вельмі гучным у медыасферы, разносіцца, так, і, на жаль, дзейнічае вось па прыкладзе, што там ложка дзёгцю, так, усю бочку з мёдам псуе, так. Вось, прыкладна так гэта робіцца. Праз такія працэсы праходзілі палякі, вось перад Брэкзітам у Великабрытаніі таксама, вось здараліся такія сітуацыі. У цэлым, усё ж такі, я лічу, што стаўленне палякаў да беларусаў насамрэч, перадусім пазітыўнае у абсалютнай сваёй большасці. Сябры, і мы працягваем збор сродкаў на другі і трэці месяц працы нашага падкасту. Калі вы хочаце нас падтрымаць і проста падзякаваць нам за нашу працу, то, калі ласка, скарыстайцеся сервісам Buy Me Coffee, дзе вы можаце альбо заданаціць аднаразава, альбо выкупіць штомесячную падпіску. Мы будзем вельмі вам удзячныя. Апошняя тэма. УПіс нейкая рэвалюцыя. Распавядай, што там увогуле адбываецца. У мінулым выпуску мы распавядалі пра тое, што Дональд Туск абвесціў пра міграцыйную палітыку падчас канвенцыі грамадзянскай платформы.
Варта памятаць, што адначасова з гэтым, вось як я казаў, праходзіла канвенцыя права і справядлівасці, эпахальная канвенцыя. Эпахальная. Ёсць такі прыгожы гарадочак Пшысуха. Ён месяц каля Радама, то бок на поўдні мазавецкага воеводства. ПіС заўсёды ставіць вось на гэтыя невялічкія гарады. Вось мы памятаем Коньскія, вось было некалі, вось цяпер Пшысуха. Яны там зладзілі вялікую партыйную канвенцыю. І першым і галоўным пытаннем на гэтай канвенцыі было спалучэнне права і справядлівасці з адным са сваіх меншых кааліцыянтаў. Партія Суверэнна Польска. Гэта партія, якую шмат гадоў узначальваў Збігнев Зёбра, які быў генеральным пракурорам і міністрам справядлівасці, то бок юстыцыі. У дадзены момант Збігнев Зёбра, ён цяжка хворы, у яго анкалагічнае захворванне. Ён, дарэчы, апошнім часам спрабуе вяртацца ў палітыку і здаецца, што вернецца. Але вось пад шумок, скажем так, Ярослав Качынскі зрабіў тое, што проста зробіць кожная вялікая партыя. То бок праглынуў свайго меншага кааліцыянта. Варта памятаць, што вялікія партыі у сваёй барацьбе палітычнай паводзяць сябе вельмі часта як вялікія карпорацыі ці вялікія дзяржавы. Так, то бок безбожна атакуюць меншых, праглынаюць і выкарыстоўваюць. Тое самае зрабіла права і справядлівасць у дадзены момант. То бок яны гэтыя дзве партыі аб'ядналіся. Афіцыйна гэта ўжо не меншы кааліцыянт, а частка права і справядлівасці. Другім пунктам, апроч аб'яднання з суверэннай Польскай, была змена структуры ў самім ПіСе. У структурах права і справядлівасці паўстаў новы орган, які называецца выканаўчы камітэт. Выканкам. ПіС-выканкам. Так, выканкам ПіС. Тое, што беларусам добра знаёма. Якая ўвогуле ідэя? Ідэя такая, што ў склад гэтага выканаўчага камітэту ўвойдзе моладзь. Каб вы разумелі, у праве і справядлівасці моладзь гэта 40+. То бок маладое пакаленне палітыкаў, якіх шмат новых ідэй, шмат энергіі, дарэчы, вельмі шмат людзей, там пару дзесяткаў чалавек. Кіраваць гэтым органам будуць вельмі маладыя людзі, душой перадусім. Гэта Марыуш Блашчак. Ярослав Качынскі. Ярослав Качынскі, не. Ярослав Качынскі застаецца галоўным прэзэсам. Прэзэс – гэта прэзэс. Таму так, тут нічога не мяняецца. Але будзе Марыуш Блашчак, і за ним, то бок ягоным намеснікам, будзе Przemysław Czarnek. Пра гэтых людзей мы ўжо казалі. І ідэя ў тым, што гэтыя людзі, па-першае, ім даецца нейкая, прынамсі, фармальны статус. Што, скажем так, просто, что вы уже не просто там члены партии ПіС, не просто депутаты, а вы там члены выканаўчага камітэта. Так, это уже там больше респекта. Больше респект, больше прэстыж. І адначасова з гэтым дае ім статус у працы з СМІ, напрыклад. Гэта тыя людзі, якія будуць перадусім актыўнічаць у медыасферы. Так, такое іх заданне. Увогуле, навошта, напрыклад, змены і навошта аб'яднанне з іншай партыі. Так, пра выканаўчы камітэт я ўжо сказаў, што гэта будзе такое моладзевае крыло, скажем так, такое больш маладое. Надалі статус людзям. Так, надалі статус свежаму пакаленню палітыкаў пісоўскіх. А аб'яднанне з іншай партыі, тут, скажем так, уваходзіць пытанне таго, што любіць рабіць Ярослав Качынскі. То бок, падзяляй і кіруй. Так. І вядома ўжо, што, напрыклад, яны вельмі не любяць Маравецкага, таксама як Маравецкі вельмі не любяць іх. Таксама і іншыя фракцыі вельмі не любяць гэтых маладых людзей. Там, у асноўным вельмі маладыя людзі. Там 30 там, з чымсьці, там 40 з чымсьці. Так. Карацей, гэта проста будзе іграць на яшчэ больш вострую барацьбу ўнутраную. Для Качынскага гэта вельмі крута. А чаму? Бо гульня на супярэчнасцях, калі усе вакол цябе сварацца, так, а ты сядзіш і проста гасіш пажары. Так. Гэта вельмі падабаецца, гэта ўвогуле улюбёны стыль кіравання Ярослава Качынскага. Таму ён, напэўна, будзе гэтым карыстацца. Дарэчы, гэта вельмі можна цікава згуляць у кантэксце прэзідэнцкіх выбараў, чым будзем яшчэ размаўляць. Там быццам бы ўжо вылучылі чацвёрку кандыдатаў асноўных? Ці так гэта? Увогуле, скажем так,
увесь час ідуць нейкія інсайды, так? То Марыюш Блашчак будзе кандыдатам на прэзідэнта, то там яшчэ нехта. Там апошнім часам усё гучней казалі пра кароля Навроцкага. Вось гэта шэф ІПН, пра якога мы распавядалі ў адным з мінулых выпускаў, баксёр. Так. Таксама ёсць там і іншыя людзі, так? І увогуле, мы распавядалі, што ПіС мае вялікую праблему. Так? І што няма кандыдата. Няма кандыдата, і увогуле праблема з кандыдатам, як яго выпрамаваць так дастаткова, каб ён мог перамагчы патэнцыйна. І тут проста вось як гром сярод яснага неба ізноўку выйшла інфармацыя, што ўпершыню ў гісторыі Права і справядлівасць будзе ладзіць праймеріз. То бок вось яны вылучаць там некалькі кандыдатаў, сярод якіх будзе барацьба, там будзе таксама Тобіаш Буханьскі, гэта вось былы кандыдат Права і справядлівасці на пасаду прэзідэнта Варшавы на мінулых выбарах у сакавіку гэтага года. Так? І што путём галасавання ў структурах ПіС сярод членаў партыі вось вылучаць таго вось адзінага кандыдата выбранага, так вось. Слухай, і ці ты лічыш, што гэта ўвогуле норм інструмент, бо незразумела, навошта гэта Качынскаму? Па-першае, дзякуючы яму ствараецца інфаповад, і інфаповад будзе стварацца ўвесь час. Ось, бо будзе ісці ўнутраная перадвыбарчая кампанія, пра якой будуць пісаць амаль што ўсе СМІ, бо ПіС адна з галоўных партый апазіцыйных, так. І ёсць другі важны аспект. Яраслаў Качынскі такім чынам спрабуе перакласці адказнасць. Так, бо ёсць такая чорная паласа для Права і справядлівасці. Яны страцілі ўладу, ось там траціць грошы, у іх усё не вельмі добра, скажем так. І заўсёды было так, што Яраслаў Качынскі вось сваім пальцам паказваў, што вось ён будзе кандыдатам. Так. Калі ў дадзены момант Яраслаў Качынскі зробіць таксама, і, напрыклад, гэты кандыдат прайграе і будзе параза, раптам прайграе, напрыклад, то ўся гэта адказнасць перайдзе на Яраслава Качынскага, а ў дадзенай сітуацыі, калі ўжо ёсць там нейкія там спрэчкі, партыя без грошай, без пасадаў, то гэта можа выліцца ў нейкія канфлікты, якія проста могуць патэнцыйна зашкодзіць пазіцыі прэзіса. Слухай, а ці азначае гэта, што Качынскі не верыць у перамогу на выбарах? Не, ён не тое, каб ён не верыў, ён вельмі дасведчаны палітык. Так? І ён проста робіць, як у шахматах, наперад крокі нейкія, так, каб забяспечыць сваю пазіцыю. Окей, калі мы выйграем, у мяне і так все будзе добра, калі прайграем, гэта не я. Гэта не я, гэта вось вы. Вось ты і ты. Вы галасавалі. Окей, дзякуй Богу, не я. Гэта быў ужо 11-й выпуск падкаста «Зроблена ў Польшчы». Ён выходзіць дзякуючы вам. Дзякуем за вашу падтрымку, бо менавіта дзякуючы вашым лайкам, каментарам, падпіскам і донатам на Buy Me Coffee мы і выходзім. І да сустрэчы ў наступным выпуску праз тыдзень.